вітаю терміново. Зараз, хвилиночку, я поставлю телефон. Чомусь не хоче в альбомную ориентацию. Пришла только что новина. Ну, не только что, а в 18 годині прийшла, пробачте, новина від Шерого Кота. Повідомляю Радіо Свобода. Зараз робимо максимальний репост. І ось гэта ровно та ситуація, про яку я вам казала, що ёсць балючыя палітычныя зняволеныя, за якіх мы асабіста перажываем і робім все дзеля таго, каб іх імёны не забываліся. Сёння на павестке Мікалай Статкевіч, але і Дзіма Шэры Кот, вядомы канал, наша украінска-беларуская суполка ведае яго вельмі добра. Ён паведаміў наступнае. Зачитываю полностью новину от Радио Свобода, а вы уже, коли ласка, дапамагаце распаўсюдзіць, тому что я поясню, для чего мы гэта зараз робім вельмі гучна. 33-гадовы аўтар YouTube-канала Шэры Кот, палітвязень Зміцер Козлов, напісаў у лісце з папраўчай калоніі номер 2, што поўнасцю застаўся без падтрымкі. Яго затрымалі 10 чэрвеня 2020 году разам з актывістамі еўрапейскай Беларусі. На наступны дзень яго арыштавалі на 20 сотняў, але на волю ён не выйшаў. Супраць блогера завялі крымінальную справу па першай частцы артыкула 342 арганізацыі і падрыхтоўка дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак альбо актыўны ўдзел у іх. Суд прысудзіў яму 5 гадоў зняволення ў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Спачатку блогер адбываў пакаранне ў магілёўскай турме нумар 4. Цяпер ліст, які атрымала знаёмая блогера Паліна Сцепаненка, прыйшоў з калоніі ў Бабруйску. Паколькі ў мяне няма блізкіх сваякоў, то цяпер ніхто не можа мне адказаць з дапамогай. Ніякай дапамогі, ні перадач, ні грашовых пераводаў, ні тэлефанаванняў, ні спатканняў у мяне не можа быць. І я полностью цяпер застаюся без падтрымкі, піша зняволены блогер. У лісце Зміцер піша таксама, што атрымаў ліст Паліны Сцепаненка ад 19 жніўня гэтага году ўжо ў Бабруйску, напрыканцы верасня. Ён дзякуе ёй за падтрымку. Паводле Паліны Сцепаненка, ліст ад Зміцера, які яна сёння атрымала ў Воршы, датаваны 6 кастрычніка. Яна кажа, доўгі час ад Зміцера лістов не было, і гэты першы ліст з калоніі ў Бабруйску. Я ведала, што павінен быў быць этап, але не ведала куды. Сёння атрымала ліст і на ім уразіў знаёмы адрас на канверце. Гэта тая самая калонія, дзе раней сядзеў Алесь Беляцкі, а ў часы СССР дысідэнт Міхаіл Кубкабака, прабачце, боже, кажа дзяўчына. Паводле Паліны блізкіх сваякоў у Зміцера Козлова няма, яго бацькі памёрлі. Сёння я не стала кранацца гэтай тэмы, тому што заўтра будзе стрым, і мы будзем уже агульна гэтую тэму абмяркоўваць. Пакольку у нас ёсць асабістыя суполкі, якія займаюцца медыкамі, у нас ёсць асабістыя суполкі, якія займаюцца СМІ, у нас ёсць асабістыя суполкі, ну, напрыклад, такая як Народная грамада, яны займаюцца палітычнымі вязнямі. І учора падчас аднаго з інтэрв'ю на адным з сяброўскіх нашых каналаў прагучала такая фраза, што ніхто не займаецца блогерамі. То бок фактычна гэта першая хваля, якая попала пад прэс лукашысцкай улады, але і на зараз пра іх ніхто не згадвае, і іх імёны амаль прыбраныя з інфаполя. Таму я ад свайго каналу, паралельна з тым, што мы будзем рабіць праект лісты палітвязняў, я планую запусціць праект па блогерах беларускіх, якія зараз знаходзяцца за кратамі, і будзем надаваць аператыўную інфармацыю, тому што людзей часта этапіруюць, і гэта нам вядома. Вось дакладна Зміцер зараз этапаваны, я аб гэтым не ведала, шчыра кажу. І мы зараз звернемся да суполкі Dissident Buy, каб яны надалі нам інфармацыю поўную па артыкулах, якія, відавочна, яны ў агульным доступе, але, мабыць, у іх ёсць асабісты блог блогеры, і мы будзем працаваць з вамі, сябры,
А па блогерах беларускіх там шмат прозвішчаў. Зміцер прыватна вам знаёмы вельмі добра, але ёсць рэшта яшчэ годных вядомых блогераў, якія зараз знаходзяцца за кратамі. Часціна выехала за мяжу, яны зараз могуць вольна трансляваць на сваіх YouTube каналах, але вось гэтыя хлопцы, яны знаходзяцца ў няволі, і я спадзяюся, яны не абразяцца на наш канал, калі мы будзем з іх рэсурсаў браць інфармацыю і надаваць яе вам. Вось такія ў нас навіны ўвечары. Трымаем строй, шукаем нейкі пазітыў. Зараз таксама на маім канале ў суполкі з'явілася навіна, што загінула жанчына, дзіцёнак выжыў, але яна сама ад складанасці з-за ковіду, ёй, напэўна, не хапіла кісню або нешта яшчэ адбылося, удакладняюць белыя халаты, што здарылася. Гэты свет, немаўля, пабачыць ужо без матулі. Таму боремся. Боритеся та поборете. Вам Бог помагає. Живі Білорусі і слава Україні. Доброї вам ночі.